Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Да моладзі». Мір вам, паважаныя слухачы! Разам з вамі ў эфіры Сергей Брышцель. Тэма сённяшняй размовы «Мой галоўны доўг». Сёння мы прачытаем урывак да рымлянаў, 13 раздзел з 8 па 10 вершы. Першыя 10 вершаў гэтага раздзелу пра нашы даўгі – грамадскія, асабістыя і штодзённыя. Грамадскія даўгі. Павел заклікае вернікаў паважаць уладу як форму кіравання грамадствам. На памяць прыходзяць словы Пятра: «Усіх паважайце, братства любіце, Бога бойцеся, валадара шануйце». Чаму? Улада стрымлівае зло і размяркоўвае дабро. Такія сацыяльныя інстытуты аплочваюцца. Павел на пачатку 13 раздзелу паслання да рымлянаў мае на ўвазе падаткі, якія плацілі ўсе падуладныя Рыму народы. Зямельны падатак 10% са збожжа і 20% з віна і садавіны, падаходны падатак 1%, падушны падатак, людзі ад 14 да 65 гадоў плацілі яго, мясцовыя падаткі, мытныя зборы, зборы за карыстанне галоўнымі дарогамі, за праезд праз масты, за ўваход на кірмаш ці гавань, за права валодаць жывёламі ці карыстацца розным транспартам. Між тым улада – гэта недасканалыя людзі і недасканалыя законы. Пакуль яны не пераходзяць мяжу этычных пытанняў, якія закранаюць нашу веру, сумленне і веравызнанне, наш грамадскі абавязак ім падпарадкоўвацца. Як казаў Пётр, мы павінны падпарадкоўвацца больш Богу, чым людзям. Бо ўсякая ўлада, ці іншы пераклад, свабода ад Бога. Асабістыя даўгі. Давайте прачытаем частку 8 верша. «Не будьце вінныя нікому нічога». Даўгі не пакідаюць нас у супакоі. Мы пазычаем у людзей, банкаў, крамаў. Думка Паўла – аплочвайце ўсе свае рахункі згодна абавязкам. Можаш, разлічыся, не адцягваючы. І нарэшце, штодзённыя даўгі. Вось яны вершы з 8 па 10. Давайте прачытаем наш тэкст. «Не будьце вінныя нікому нічога, апрача ўзаемнай любові, бо хто любіць іншага, той споўніў закон. Бо прыказанне «не чужалож», «не забівай», «не крадзі», «не сведчы фальшыва», «не пажадай» і кожнае іншае змяшаюцца ў гэтым слове «любі бліжняга твайго, як самога сябе». Любоў не робіць благога бліжняму, дык любоў – гэта спаўненне закону. Павел пісаў пра галоўны, штодзённы абавязак кожнага з нас – любіць. Гэта не толькі місіянерская стратэгія, лад жыцця, але і неабходнасць. Шчырая хрысціянская любоў патрэбна нашым блізкім, сябрам, грамадству. Яна рэцэпт ад шматлікіх сучасных хваробаў. Арыген з Александрыі казаў: «Абавязак любіць застаецца з намі і ніколі не пакідае нас». Гэта абавязак, які мы аддаем кожны дзень, і ў той жа час мы застаемся залежнымі. Я думаю, што Павел вучыўся гэтаму у нашага Господа. Як сёння вырашаецца праблема зла? Пры дапамозе законна дапушчальнага зла. Штрафы, розныя выгляды пакарання, турэўныя тэрміны, нават смерць. Неяк чакаў сваёй чаргі ў кіёск. Наперадзе жанчына. Яна шукае флікер. Недалёка ад дома яе аштрафавалі. Цёмна, а яна была без святло-адбівальнага элемента. Нядаўна быў сведкай таго, як жанчына ў шаноўным узросце кінула бычок ад цыгарэты на зямлю. Стрэс для беларуса. У Беларусі рэдкі выпадак пешаход, якога не прапусціў кіроўца на пераходзе. Такі чалавек пазбавіў сябе задавальнення зрабіць гэта, а іншых за гэтым назіраць. Што робяць з людзьмі штрафы?
На працоўных месцах людзей пазбаўляюць прэміяў, наносяць вымовы ў асабістую справу, абяцаюць звольніць. Страх застацца без працы з'яўляецца стрымальным фактарам ад парушэння дысцыпліны і распаўсюду незадаволенасці. Кайданкі, жалезная клетка ў судзе, мінімальны адсотак апраўдальных прысудаў і камера ў турме спыняюць шматлікія злачынства. Трэба прызнаць, што нават некаторыя выхаваўчыя меры па пераадоленню зла шакуюць. У некаторых турмах зняволеным нельга мець Біблію, а ўмовы ўтрымання жах. Пра гэта сведчыў адзін мой знаёмы, супрацоўнік хуткай дапамогі. Усе гэтыя метады ці часткова вырашаюць праблему зла, ці не вырашаюць зусім. Так было і ў часы апостала. Зло нараджае зло. Таму Павел вешае на кожнага з нас штодзённы доўг – любоў. Тут выкарыстоўваецца грэцкае слова «агапе». Апостал лічыць, што менавіта любоў, мая і ваша, спаўненне закону і рашэнне праблемы зла. Што прапанаваў служыцель першаапостальскай царквы? Не змяняць навакольны свет, а змяняцца. Той, хто любіць, не робіць благога бліжняму. Хрысціянства як быццам усім кажа, што любоў і закон маюць патрэбу адно ў адным. Любоў накіроўваецца законам. Закон натхняецца любоўю. Павел у прачытаных вершах сцвярджае, што калі чалавек сумленна спрабуе выканаць абавязак любові, ён аўтаматычна выконвае ўсе запаведзі. Бо хто любіць іншага, той споўніў закон. Таму закон Маісея ніколі не быў фармальнай пастановай. Гэты спіс запаведзяў заўсёды ішоў у камплекце з сэрцам верніка. Павел пералічвае патрабаванні закона, парушэнне якіх супярэчыць духу любові. Не чужалож. Любоў – гэта вернасць, запал не ад вялікага кахання. Не забівай. Любоў будуе, а не руйнуе. Не забівае чалавека, а ператварае яго ў сябра. Не крадзі. Любові ўласціва даваць, а не браць. Не сведчы фальшыва. Любоў узвышае бліжняга, не капае яму яму. Яна справядлівая ў адзнаках. Не пажадай. Любоў ачышчае сэрца ад імкнення завалодаць чужым. У маім заплечніку заўсёды пітная вада. Звычайна мяне не цікавяць дэталі этыкеткі, а тут стаў разглядаць. Вадзіца Дарыда са свідравіды. Глыбіня 266 метраў. Глыбока. Калодзеж нашага Господа значна глыбейшы. Яго крыніцы заўсёды напоўненыя вадой. Ад яго любоў. Гэта любоў агапе, любоў матываваная. Яна і ёсць мой галоўны доўг. Трэба некалькі слоў пра яе сказаць. Такую любоў нельга заслужыць. Павел пісаў да Карынскай царквы такія словы: «Я ахвотна буду выдаткоўваць сваё і аддаваць сябе за душы вашыя, нават калі, любячы вас шмат больш, я менш люблёны вамі». Павел ахвотна любіць хрысціян, нават калі не бачыць узаемнасці. А любімыя габрэі пераследавалі яго па гарадах, настройвалі супраць яго людзей, вінавацілі яго перад кіраўнікамі, падсылалі забойцаў, але Павел не выпускаў магчымасцяў прапаведаваць ім. Такая любоў не залежыць ад пачуццяў, але ад выбару. «Мая б воля, – кажам мы, – але воля не мая, а Божая». Ісус на вячэры – настаўнік у ролі слугі. Ісус у Гефсіманіі – настаўнік пакінуты вучнямі. Ісус на судзе Сінедрыёна і Пілата – настаўнік асуджаны. Ісус пад цяжарам крыжа – настаўнік на дарозе да месца пакарання. Ісус на крыжы – настаўнік сярод злачынцаў. Такая любоў магчымая дзякуючы Богу. Ён дае, я размяркоўваю. Павел пісаў царкве ў Калосах: «А цяпер вы адкіньце ўсё: гнеў, ярасць, ліхоту, блюзнерствы, брыдкаслов'е з вуснаў вашых. Не хлусіце адзін аднаму, распрануўшыся са старага чалавека з учынкамі ягонымі і апрануўшыся ў новага, які абнаўляецца ў пазнанні паводле вобразу таго, хто яго стварыў.
дзе няма грэка і юдэя, абразання і неабразання, барбара, скіфа, слугі, свабоднага, але ўсё і ва ўсім Христос. Дык апраніцеся, як выбраныя Божыя, святыя і улюбёныя, у міласэрнасць, ласкавасць, пакору, ціхасць, доўгацярплівасць, церпячы адзін аднаго і прабачаючы адзін аднаму, калі хто на каго мае крыўду, як Христос дараваў вам, гэтакі вы. А панад усё апраніцеся ў любоў, якая ёсць вузел дасканаласці. Сёння хрысціянская царква прапануе адказ на праблему зла. З аднаго боку, яна падахвочвае вернікаў аддаваць грамадскія і асабістыя даўгі, а з іншага плаціць штодзённы доўг любові. І ён незаслужаны. Ён залежыць ад выбару. Ён магчымы, дзякуючы Богу. Божая любоў змяніла нас. Няхай яна дапаможа праз нас змяніцца і іншым. Я на любовь любовью отвечаю, добром стараюсь воздавать врагу, но с каждым днем яснее понимаю, что так любить, как ты, я не могу. Я падаю, меня ты поднимаешь, я шаг ступлю и падаю опять, а ты моих грехов не вспоминаешь. Лишь ты один умеешь так прощать. Я не могу любить, как ты, но все же хочу достичь высот твоей любви. Ты знаешь это, милосердный Боже, желание мое благослови. Я не могу любить, как ты, но все же хочу достичь высот твоей любви. Ты знаешь это, милосердный Боже, желание мое благослови. Я не умею так, как ты, смиряться, все понимать, обиды забывать, быть верным, кротким, истины держаться, довольствоваться малым, не роптать. Так сострадать, как ты, я не умею, так поддержать, как ты, я не смогу. Но ты меня ведешь своей тропою, и жизнь мою не отдаешь врагу. Я не могу любить, как ты, но все же хочу достичь высот твоей любви. Ты знаешь это, милосердный Боже. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сергей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага. Беражы вас Бог.
Я не могу любить, как ты, но все же хочу достичь высот твоей любви. Ты знаешь это, милосердный Боже, желание мое благослови.